Янка Купала, роднае слова, магутнае слова ты, роднае слова, са мной ты наяве, у сне, душу мне затрэсла пагуткаю новай, ты песень научыла мяне. Бяссмертнае слова ты, роднае слова, ты крыўды, няпраўды змагло, хоць гналі цябе, накладалі аковы, ты дарма жывеш, як жыло. Свабоднае слова ты, роднае слова, зайграй ты смялей, весялей. Хоць гадзіны сыкаюць, кружацца совы, жывеш ты на хвалу людзей. Загнанае слова ты, роднае слова, грыміш над радзімай зямлёй, што родная мова, хоць бедная мова, мілей і багатшай чужой. Было гэта даўно, адразу ж пасля вайны, у голад. Маці прынесла аднекуль акрайчык хлеба, доўга-доўга разглядала яго, нюхала, поруча і так, і гэтак, нібы не верыў вачам сваім, што на далоні выезжаць хлеб, сапраўдны, жытні хлеб, спечаны чыста, без ніякай домесі мукі, на паду печы, на свежым дубовым лісці, пажылкі якога так прыгожа адбіліся на скарынцы. Потым яна нейк, як мне падалося, аж надта борзда і неахайна разламала крайчык на палову. Адзін кавалак дала мне, а другі палажыла на стол, пад абрус. Гэта Толіку. Вернецца з лесу, то павячэрае. Сама ж, узяўшы капаніцу, пайшла на грод акопваць бульбу. Я вельмі хацеў есці. Таму той кавалачак хлеба, які дала мне маці, я з'еў, прыгунуў мігам. І, вядома, ані не наеўся, толькі яшчэ больш растравіў свой голад. Хвілін колькі я не мог нідзе знайсці сабе месца. Чамусьці лазіў на печ, пад ложак, бягаў на двор і зноў вяртаўся назад у хату. Потым усё ж не вытрымаў. Пацеў да стала, адгарнуў абрус, узяў у свае рукі той кавалачак хлеба, які пакінула маці Толю, майму старэйшаму брату. Не есці ўзяў, проста так, паглядзець.